Калі Ісус сышоў з гары, вялікае мноства людзей ішло за ім следам. І вось пракажоны, падышоўшы, пакланіўся яму, кажучы: «Господзе, калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І працягнуўшы руку, дакрануўся да яго Ісус, кажучы: «Хачу, будзь ачышчаны». І зараз быў ачышчаны ад праказу яго. І гаворыць яму Ісус: «Глядзі, нікому не расказвай, але ідзі, пакажыся святару ды прынясі дар, які загадаў Майсей на сведчанне ім». А калі Ісус увайшоў у Кафарнаум, падышоў да яго сотнік, просячы яго і кажучы: «Господзе, мой слуга ляжыць дома спаралізаваны і моцна пакутуе». І гаворыць яму Ісус: «Прыйду і аздараўлю яго». І адказваючы, сотнік гаворыць: «Господзе, я не варты, каб ты увайшоў пад дах мой, але скажы толькі слова, і паздаравее слуга мой. Бо і я, чалавек пры ўладзе, маю пад сабой жаўнераў. Кажу аднаму: ідзі, і ён ідзе, і другому прыйдзі, і ён прыходзіць, і свайму слузе рабі гэта, і ён робіць». Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся і сказаў тым, што ішлі за ім: «Сапраўды кажу вам, ні ў кога не знайшоў я такой веры ў Ізраілі. Але кажу вам, што многія прыйдуць з усходу і з захаду і ўзлягуць з Абрагамам, Ізаакам і Якубам у валадарстве нябесным. А сыны валадарства выкінуты будуць у цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгатанне зубоў». І сказаў Ісус сотніку: «Ідзі, і як уверыў, хай так станецца табе». І быў аздароўлены слуга ў тую ж гадзіну. А калі Ісус зайшоў у дом Пётры, убачыў цешчу яго, што ляжала ў гарачцы. І дакрануўся да яе рукі, і гарачка пакінула яе, і яна паднялася і паслугавала ім. Калі ж надышоў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных дэманамі, і ён выганяў духаў словам, ды аздараўляў усіх немачных, каб збылося тое, што сказана было прарокам Ісаям, які казаў: «Ён узяў на сябе немачы нашыя і панёс хваробы». Ісус, бачачы навокал сябе вялікае мноства людзей, загадаў плыць праз мора. І адзін кніжнік, падышоўшы, гаворыць яму: «Настаўнік, і я пайду за табой следам, куды б ты не пайшоў». І кажа яму Ісус: «Лісы маюць норы і птушкі нябесныя гнёзды, а сын чалавечы не мае дзе галаву прытуліць». Тады іншы з вучняў яго гаворыць яму: «Господзе, адпусці перш мяне пайсці і пахаваць бацьку майго». Але Ісус гаворыць яму: «Ідзі за мной і пакінь мёртвым хаваць сваіх мёртвых». І калі ўвайшоў ён у лодку, за ім следам увайшлі вучні яго. І вось узнялася вялікая бура на моры, так што лодка захліствалася хвалямі, а ён спаў.
І падышлі яны і абудзілі яго, кажучы: «Господи, ратуй нас, мы гінем». І ён сказаў ім: «Чаму вы так палахлівыя, малаверныя?» Затым, падняўшыся, загадаў вятрам і мору, і наступіла вялікая ціша. А людзі дзівіліся, кажучы: «Хто ж ён, што і вятры, і мора яго слухаюць?» А калі ён пераплыў праз мора ў краіну гадарэнскую, выйшлі насустрач яму двое апанаваных дэманамі, якія выходзілі з магіл і такія страшныя, што ніхто не мог праходзіць гэтаю дарогай. І вось яны закрычалі, кажучы: «Што табе да нас, Ісус, Сын Божы? Ці ты прыйшоў сюды дачасна мучыць нас?» Пасвіўся ж недалёка ад іх вялікі статак свінняў. Тады дэманы прасілі яго, кажучы: «Калі выганіш нас, пашлі нас у гэты статак свінняў». І ён гаворыць ім: «Ідзіце». І тыя, выйшаўшы, перайшлі ў свінняў. І вось увесь статак з імпэтам кінуўся ў мора са стромы і патануў у вадзе. Пастухі ж уцяклі і, прыйшоўшы ў горад, паведамілі пра ўсё і пра тых, што былі апанаваныя дэманамі. І вось увесь горад выйшаў насустрач Ісусу, і, убачыўшы яго, прасілі, каб ён адышоў ад іх межаў.